Пажару пасёлку Гтава, 5 легкавушек, тры грузавікі, чатыры адзінкі спецтэхнікі, больш як 25 тонн харчовых тавараў знейшыў агонь у адным са складаў. Ратавальнікам паступила паведамленне пра ўзгаранне складскога памяшкання і арачнага будынка. Плошча, задымленне амаль 800 квадратаў. Спецыялісты паспелі выратаваць аўтобус і легкавы аўтамабіль начасце абышлося без ахвяр, прычыны пажару высвятляецца.